Янка Купала, Беларус. Сел, як той крышна растае, сярод пушчы поля, злажыў рукі і чакае ўсё нейкай доля. Устанеш, пойдзе полем, логам, будзе дых, то будзе. Пачапаў ты пымрогам курганавы грудзе. Лом з крыжаў магільных звалі, бульбу падпякае, пад'еў, сеў, як крыж, і далей долі ўсё чакае. А ці ж прыйдзе доля гэта? Трудна адгадаць, пакуль толькі з лета ў лета ляце яму лапці.